У гісторыі адносінаў Украіны і Беларусі ёсць унікальны перыяд. Калі нашыя дзяржавы мелі ўзаемныя тэрытарыяльныя прэтэнзіі, прычым вельмі неслабыя прэтэнзіі, але пры гэтым захоўвалі пазітыўныя адносіны і нават спрабавалі дапамагаць адно аднаму, наколькі гэта было магчыма. Сусветная гісторыя дыпламатыі кажа, што такое амаль што немагчыма, але вось у нашых народаў у канкрэтны гістарычны момант атрымалася. Пра той эпізод не часта ўзгадваюць, бо адбываўся ён у пераломны час расійскай рэвалюцыі 1917-20 гадоў, калі рушыліся цэлыя імперыі, ствараліся і імгненна знікалі дзяржавы. Таму взаємоадносіны першых самастойных рэспублік украінскай і беларускай на фоне ўсяго гэтага маштабнага хаосу крыху згубіліся. Але мы сёння вам пра гэты эпізод нагадаем. Бо гэта вельмі важная гісторыя пра тое, як нашыя народы рабілі свае першыя самастойныя крокі ў новай рэальнасці і рабілі іх разам. сакавіка 1917 года у вагоне цягніка, які стаяў на чыгуначнай станцыі Пскова, расійскі імператар Мікалай II падпісаў маніфест аб адрачэнні ад трона і перастаў быць імператарам. Гэта быў канец расійскай імперыі. Адрачэнне гэтае было вынікам у тым ліку складаных інтрыг часткі петербургскай эліты, якая спрабавала такім чынам аслабіць уладу манарха ў Расіі і ўладкаваць нарэшце паўнапраўны парламент. Але ці не першымі, хто скарыстаўся гэтай сітуацыі, былі не расійскія лібералы і не кансерватары. Першымі ёй скарысталіся украінцы. Ужо 17 сакавіка, усяго праз два дні пасля адрачэння, у Кіеве была створана Украінская цэнтральная рада, як орган, які аб'ядноўваў прадстаўнікоў буйнейшых палітычных, грамадскіх і прафесійных арганізацый. Вось так, усяго месяц патрэбіўся украінцам, каб арганізаваць сабе ўладу. І усяго тры месяцы, каб абвесціць аўтаномію пасля стагоддзяў занядбання. Самаарганізацыя гэтай нацыі ў крытычныя моманты здзіўляла ўжо тады. У беларусаў працэс таксама ішоў. Канешне, марудні, але ішоў. Цягам вясны, лета і восені 1917 года розныя беларускія арганізацыі заклікалі да правядзення вялікага сходу беларусаў. І вось 18 снежня гэтага года у Мінск з'ехалася 1800 дэлегатаў на першы усебеларускі з'езд. Людзі там сабраліся вельмі розныя. Але ў выніку доўгіх дыскусій атрымалася ў іх выпрацаваць агульную пазіцыю. З'езд абвесціў права беларусу на самавызначэнне, прызнаваў новую савецкую ўладу ў Петраградзе і пастанавіў неадкладна пачаць фармаваць усебеларускія сялянскія і рабочыя саветы. Вось гэты апошні пункт, як лічаць гісторыкі, якраз і стаўся прычынай таго, што мінскія бальшавікі вырашылі сілай разагнаць мінскі з'езд. Ну, гучыць дзіўнавата, бо з'езд ж прызнаваў савецкую ўладу. Але бальшавікі ў Мінску ўбачылі ў стварэнні дэмакратычных саветаў пагрозу для сваёй улады. Таму прыйшлі і арыштавалі кіраўніцтва. Аднак спыніць народны рух яны ўжо не маглі. Выбраная рада з'езду працягвала сваю працу ў падполлі, збіраючыся на таемныя паседжанні ў чыгуначных дэпо Мінска. А вось украінцы пасля кастрычніцкага перавароту і звяржэння часовага ўраду наадварот актывізаваліся ў антысавецкі бок. У лістападзе 1917 года яны абвесцілі аб стварэнні Украінскай народнай рэспублікі. А 22 студзеня 18 года Цэнтральная рада чацвёртым універсалам абвесціла незалежнасць Украінскай народнай рэспублікі. І вось тут пачаўся працэс, які мог паставіць крыж на пазітыўных узаемадачыненнях беларусаў і украінцаў. У канцы 17 года нямецкае камандаванне і бальшавікі, якія фармальна ўсё яшчэ вялі першую сусветную вайну, вырашылі, што трэба з гэтым нешта рабіць, і падпісалі перамір'е. Трэч падпісалі ў беларускім мястэчку Солы, што цяпер у Смаргонскім раёне знаходзіцца.
Каб умацаваць сваю пазіцыю на будучых перамовах, немцы прызналі УНР як незалежную дзяржаву. У заключанай узаемнай дамове паўночная мяжа УНР праходзіла ў раёне Каменца, Пружанаў, Пінска і Гомеля. Ну, украінцы назвалі па максімуму, чаго хацелі, а немцам, відавочна, гэта было не прынцыпова. І па выніку амаль што ўсё Палессе, у тым ліку беларускае, апынулася ва Украіне. Знакамітыя мірныя перамовы ў Брэсце ў 1918 годзе праходзілі з удзелам трох бакоў. З аднаго боку Германіі, якая прадстаўляла ў сваёй асобе чацвярны саюз, саюз Германіі, Аўстра-Венгрыі, Балгарыі і Асманскай імперыі, бальшавіцкай Расіі і Украіны. Дэлегацыі ад Польшчы і Беларусі на перамовы не пусцілі, бо супраць выступаў савецкі прадстаўнік Леў Троцкі. 18 сакавіка ў Брэсце нарэшце быў падпісаны мір. Дрэнны мір, які цалкам разрываў Беларусь на кавалкі і пазбаўляў яе народ усялякіх шансаў на самавызначэнне. Гэта моцна радыкалізавала пазіцыі на той момант ужо абвешчанай рады Беларускай Народнай Рэспублікі. І таму 25 сакавіка 18 года, пасля доўгіх спрэчак і дыскусій, Рада БНР у Мінску пайшла на самае нахабнае дзеянне, на якое толькі магла пайсці. Яна абвясціла Беларусь незалежнай дзяржавай. Невялікая група беларускіх эліт узваліла на сябе неверагодна складаную задачу – выбудаваць дзяржаву, не маючы амаль што ніякіх рэсурсаў і надзеяў. У параўнанні з імі украінскія эліты, якія за паўгады да гэтага пачалі будаваць сваю народную рэспубліку, мелі значна больш магчымасцяў. У украінцаў была разгалінаваная сетка арганізацый, прэса, салдацкія камітэты. У беларусаў такога не было. Але выбар быў зроблены. Праца пачалася. Вось жа першай дыпламатычнай справай БНР была якраз місія ва Украіну. У красавіку 1918 года у Кіеў прыехала дэлегацыя пад кіраўніцтвам таго самага Александра Цвікевіча. Дэлегацыя была прынята вельмі добра, хаця ўсе разумелі, што БНР не мае яшчэ ніякіх сілаў і не з'яўляецца рэальным гульцом на палітычнай мапе Еўропы. Самі ж перамовы, канешне, ішлі цяжка. Нашая дэлегацыя настойвала на прызнанні Украіны незалежнасці БНР, а таксама на ўладкаванні тых самых дзяржаўных межаў. Па першым пытанні украінцы адказвалі, што яны вельмі зацікаўлены ў самастойнай Беларускай Рэспубліцы. Ну, і з маральных пазіцый, як суседні братэрскі народ, і з практычных. Украіне было б вельмі выгадна мець буфер і надзейнага саюзніка на поўначы, які б аддзяляў іх як ад бальшавікоў, так і ад палякаў. Але яны не маглі фармальна прызнаваць БНР, бо былі звязаныя умовамі брэсцкага міру. У пытаннях межаў была створаная асобная камісія, і пачалася доўгая дыскусія, каму ж дастанецца Палессі. Украінцы спасылаліся на ўжо заключаны брэсцкі мір і дамовы з немцамі, што Палессе іхняе. А беларусы настойвалі, што калі Украіне патрэбны моцны саюзнік на поўначы, то яна мусіць пакінуць Беларусі багатыя лясамі берагі Прыпяці. Пакуль дыпламатычныя пытанні загразалі ў тупіку, у самім Кіеве, дзякуючы актыўнасці беларускай дэлегацыі, разгарнулася эканамічная і культурная дзейнасць. І вельмі неслабая. Была ўтворана беларуская гандлёвая палата, дзякуючы чаму усе тыя самыя памежныя рэгіёны Палессі пачалі атрымліваць неабходныя прадукты. Мітрафан Доўнар Запольскі, знакаміты беларускі гісторык, чытаў публічныя гістарычныя лекцыі. Праходзілі шматлікія мітынгі беларусаў у Кіеве, пачалі друкавацца газет, беларускае эха і беларускае слова. Можа, вельмі незвычайная сітуацыя складваецца. Дзве нацыі адначасова ў адзін момант дзеляць межы і наладжваюць актыўныя дыпламатычныя, эканамічныя і культурныя стасункі. Што цікава, у канцы красавіка у Кіеве раптам здарыўся дзяржаўны пераварот. Ну, час быў такі. УНР была ліквідаваная, а на яе месцы ўтворана украінская дзяржава на чале з гетманам Скарападскім. УНР была такая цэнтрыцкая левая дзяржава, а Скарападскі быў хутчэй кансерватарам і манархістам. Але не гледзячы на гэтыя глабальныя змены і вялікае адрозненне двух дзяржаўных утварэнняў, місія БНР працягвала працаваць. Выглядае, што і ўкраінскім манархістам, і левым,
контакт с беларусами был вельми важным. Больш за тое, у чэрвені 1918 года з боку Скарабацкага поступила прапанова абмеркаваць магчымасць Украіна-Беларускай Федэрацыі. Ідэя гэта, дарэчы, спадабалася амаль што ўсім. Аднак без прызнання незалежнасці БНР яна моцна буксавала, а прызнаваць БНР украінскія ўлады не спяшаліся, магчыма, каб не псаваць адносіны з Германіяй, якая на той момант усё яшчэ была галоўным гульцом ва ўсходняй Еўропе. Сама ж ідэя была несумненна прыгожая і дастаткова перспектыўная. Федэрацыя надавала БНР легітымнасці і дадавала б ёй рэсурсаў, а ва Украіне з поўначы з'явіўся б надзейны саюзнік. Але ўсе гэтыя праекты, ідэі федэрацыі спыніла рэвалюцыю ў Германіі ў лістападзе 18 года. Германіі раптам стала не да вайны і не да геапалітыкі. Трэба было займацца ўнутранымі справамі. А менавіта на Германіі трымалася ўся дамоўленасць брэсцкага міра, і адносны баланс, які пачаў наладжвацца ў рэгіёне, раптам разваліўся. Таму выпадзенне гэтай дзяржавы абнуліла ўсе папярэднія дамоўленасці. Вайна за межы пачалася спачатку. На карце раптам з'явілася Польшча, новы грозны ўдзельнік перадзелу ўсходняй Еўропы. Пачалася савецка-польская вайна. Ні беларусам, ні украінцам стала не да перамогу пра гіпатэтычныя межы і федэрацыі. Трэба было абараняць тое, што было. Аднак гэта ніяк не выходзіла. У канцы 1918 года, напрыклад, знікла украінская дзяржава Скарабацкага і аднавілася УНР пад кіраўніцтвам Сымона Пятлюры. У 1919 годзе урад УНР ўжо апынуўся ў Камянец-Падольску, выкінуты туды маштабнай грамадзянскай вайной, якая разгарнулася паміж чырвонымі і белымі ў Расіі. Пры гэтым дыпламатычныя адносіны з БНР захоўваліся. Напрыклад, у сакавіку 19 года украінскі ўрад выдзеліў беларусам крэдыт у памеры 4 мільёнаў марак, каб прадухіліць тавараабменную катастрофу. А ў кастрычніку 19 года Александр Цвікевіч асабіста сустракаўся з тагачасным кіраўніком УНР Сымонам Пятлюрам у тым жа Камянец-Падольску. На той момант бакі ўжо мала што маглі, апроч узаемных перакананняў у сяброўстве, што яны і зрабілі. Што праўда, праз паўгады, калі ў Пятлюры з'явіцца шанец адрадзіць Украіну з дапамогай польскай арміі праз саюз з Пілсудскім, ён не раздумваючы прызнае за Польшчай большасць беларускіх земляў, не гледзячы на папярэднія абяцанні. Ну, палітыка яна такая. Зрэшты, і гэты план не спрацаваў. Наступленне на Украіну польскіх і украінскіх вайскоўцаў захлынулася. У сакавіку 21 года у Рызі быў падпісаны нарэшце знакаміты доўгатэрміновы мір паміж Польшчай, Савецкай Расіяй і Украінай. Аднак ужо не Украінскай народнай рэспублікай, а Савецкай Украінай. Інтарэсы Савецкай Беларусі на тых перамовах прадстаўляла РСФСР. Па факце, тэрыторыі Беларусі і Украіны былі падзеленыя паміж Польшчай і Расіяй папалам, прычым Беларусь падзелілі роўненька пасярэдзіне. Месца на новай карце для народных рэспублік Беларусі і Украіны, канешне, ўжо не знайшлося. Адстойванне свайго права на самастойнасць і на дэмакратыю для нашых народаў расцягнулася яшчэ на 100 гадоў і застаецца балючай тэмай нават у 21 стагоддзі. Вельмі балючай тэмай. Але ў гісторыі мусіць быць зафіксаваны той незвычайны эпізод, калі дзве маладыя дзяржавы дзялілі паміж сабой тэрыторыі памерам у некалькі соцень квадратных кіламетраў, застаючыся пры гэтым у вельмі добразычлівых адносінах і дапамагаючы адна адной чым маглі. І ў гэта ў час, калі нацыі навокал абвяшчалі адну адному войны, спрабавалі забраць у суседа пабольш ягонай тэрыторыі, ну бо можна было. У той незвычайнай сітуацыі 1918 года былі свае аб'ектыўныя прычыны, якія зрабілі яе магчымай. Але хочацца сказаць пра суб'ектыўныя. Усё ж тысяча гадоў супольнай гісторыі беларусаў і украінцаў пакінулі свой адбітак на нашых нацыях. Нашыя народы вельмі розныя, але мы разумеем адно аднога і умеем дамаўляцца. Нават у такія складаныя моманты, калі трэба дзяліць тэрыторыі. 2022 год нечакана паставіў гэтае нашае гістарычнае ўзаемапаразуменне перад вялікім выпрабаваннем.
Але хочацца верыць, што ў нас дастаткова прыкладаў з мінулага, каб гэтае ўзаемапаразуменне захаваць і ўзмацніць. І хай падзеі 1918 года будуць адным з тых добрых гістарычных прыкладаў. Жыве Беларусь, слава Украіне!